Евангелие паводле Марка. Езус увайшоў у Єрусалем у святыню і, агледзеўшы ўсё, адышоў з 12 у Бетанію, таму што было ўжо позна. Назаўтра, калі яны выйшлі з Бетаніі, ён адчуў голад. Убачыўшы здалёк смакоўніцу, пакрытую лісцем, падышоў, спадзеючыся знайсці што-небудзь на ёй. Але, падышоўшы да яе, не знайшоў нічога апроч лісця, бо яшчэ не настала пара на смоквы. Тады Езус сказаў ёй: «Няхай ніхто ніколі не есць з цябе плоду». І ягоныя вучні чулі гэта. Потым прыйшлі ў Єрусалем. Увайшоўшы ў святыню, ён пачаў выганяць тых, хто гандляваў і купляў у святыні. Папераварочваў сталы мянялаў і лаўкі гандляроў галубамі і не дазваляў нікому праносіць праз святыню якую-небудзь рэч. Потым вучыў іх, кажучы: «Хіба не напісана: «Дом мой назавецца домам малітвы для ўсіх народаў, а вы зрабілі з яго пячору разбойнікаў». Пачулі гэта першасвятары і кніжнікі і шукалі магчымасці, як бы загубіць яго, бо яны баяліся яго, таму што ўвесь народ дзівіўся вучэнню ягонаму. Калі настаў вечар, яны выйшлі з горада. А калі раніцай вярталіся, убачылі, што смакоўніца высахла аж да кораня. Тады Пётр, успомніўшы, сказаў Езусу: «Раббі, паглядзі, смакоўніца, якую ты пракляў, высахла». Езус сказаў ім у адказ: «Майце веру ў Бога. Сапраўды кажу вам, калі хто скажа гары гэтай: «Падыміся і кінься ў мора», і не засумняваецца ў сэрцы сваім, але паверыць, што збудзецца сказанае, так яму і будзе. Таму кажу вам, усё, чаго просіце ў малітве, верце, што атрымаеце, і будзе вам. І калі стаіце на малітве, даруйце, калі што маеце супраць каго-небудзь, каб і Айцец ваш, які ў нябёсах, дараваў вам правіны вашыя».